Вясна заступила место лету. Сегодня у вёсках Столбун и казацкие балсуны Веткаўскага района провели обряд ваджэння и пахавання стралы. Гэта традиция узыходит своими коранями до паганства. Мэта – отвести от вёски бяду и попросить у Бога доброго ураджаю. Максим Савин водил и хаваў стралу разом с жыхарами вёски казацкие балсуны. Абрад ваджэння і пахавання стралы праводзяць у вёсцы казацкія балсуны на свята ўзнясення Гасподняга. Калі гэта традыцыя з'явілася, ніхто ўжо не памятае. Вядома адно, вяскоўцы штогод збіраліся ў цэнтры вёскі, вадзілі карагоды і спявалі абрадавыя песні. Не перашкодзіла гэтаму нават вялікая айчынная вайна. Праўда, раней мерапрыемства гэта было больш масавым. Насельніцтва вёскі з тых часоў значна скарацілася. Абрад зараз мае статус гісторыка-культурнай каштоўнасці. Паглядзець прыязджаюць госці нават з-за межа. Для мясцовых жыхароў ваджэнне і пахаванне стралы не касцюміраванае прадстаўленне, а нешта нашмат большае. Наш абряд цягнецца з спрадвеку веку. Нашы бабы гэта дзелалі, нашы мацеры гэта дзелалі. І мы гэта цяпер прадолжаем, гэта ўсё. Получаем не то ўдавольствие, не то нам дыцца радасць, надо нам ісіць, надо гэта дзелаць. Такое внутрэннае ашчэнне дыцца, гэта надо дзелаць. Тады прыходжаем, дыцца, і хорошо, што мы гэта здзелалі. Все начинается у центра вёскі. Жыхары водят и спевают вяснянки. Затем усе разом идут у житнее поле. По дорозе спевы протягиваются. На ускрайку поля детей рассаживают на землю у три группы, как символ жита. Жанчыны вакол их водят карагод, так званый крывый танок. Потом подбегают, подкидают малых у гору и приговорывают, чия каша подгорела. Это повинно соединить росту нового урожая. Затем отбывается кульминация браду пахавання стралы. Страла символизует маланку. Закопывающую землю три колоски жыта, людзі просяць у Бога, каб стыхія не нанесла шкоды. Пры гэтым у зямлю закопуюць розныя дробязі, гузікі ці, напрыклад, манеты. І загадваюць жаданне. Пры гэтым людзі вераць, што яно абавязкова збудзецца. Когда закапываеш тут і загадываеш жаданне, хаваеш стрялу, то оно сбывается. На своём личном опыте могу сказаць, што это да, это сбываецца такое, как ты хацела. Чтобы моя дочь поступила, она поступила. Потом я как-то загадала, даст Бог мне, чтобы внука. И у меня появился внучек. Покачаться, пожить и еще один обовязковый ритуал. Это как быть здоровым весь наступный год. С поля вертаются уже с летними песнями. А брат пахавання и ваджэння стралы зацвярджая змену пор года. Максим Савин, Василий Осипцов, телерадиокомпания «Гомель» з Веткаўскага района.